Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, сябры, з Новым годам. В адным з інтэрв'ю на пытанне, што значыць быць добрым беларусам, моя госця адказала: трэба любіць Беларусь да беспамятства, таму што Беларусь гэтага вартая. Яе ёсць за што любіць, і трэба любіць яе моцна-моцна, інакш ты беларусам не будзеш. Сёння мы гутарым з актрысай, рэжысёрам, заснавальнікам і дырэктарам, мастацкім кіраўніком таксама тэатра аднаго акцёра «Зніч» Галінай Дзягілевай. Вітаю вас, Галіна Алексеевна. Вялікі дзякуй. Галіна Дзягілева, актрыса, рэжысёр, заснавальнік, дырэктар і мастацкі кіраўнік беларускага паэтычнага тэатра аднаго акцёра «Зніч». Скончыла Беларускі дзяржаўны тэатральна-мастацкі інстытут. На працягу 17 гадоў творчы лёс Галіны Дзягілевай быў звязаны з Віцебскім дзяржаўным акадэмічным тэатрам імя Якуба Коласа. Потым моя суразмоўца пераехала ў Мінск, працавала ў Белдзяржфілармоніі. У 1989-м з'явіўся першы драматычны монаспектакль «Выгнанне ў рай». З яго пачаў сваё існаванне беларускі паэтычны тэатр аднаго акцёра «Зніч». Сёння ў яго рэпертуары больш за 20 спектакляў паводле беларускай і сусветнай класікі. Галіна Алексеевна, ну вось мінулы год быў годам юбілейным для тэатра «Зніч». 30 гадоў, і я быў на вашым спектаклі па творах Змітрака Бядулі. Гэтым вы падсумоўвалі, можа быць, і год, і увогуле тэатральны сезон, і сваё 30-годдзе такім чынам адзначалі. Так, вельмі хацелася. Чаму менавіта такім спектаклем? Таму што цяжка было выбраць, может быть, каб так падумаць. Можна было б неяк і тое, і тое, і тое, таму што ўсё такое любімае. І ўсё такая наша беларускія тэмы, беларускія класікі, у якіх гучыць тое, што хочацца сказаць, а ўсё не змесціш ніяк. А гэта, яно такое больш, можа быць, спалучае як бы тое, што не спалучаецца. Пяюць начлежнікі? Пяюць і начлежнікі. Вот, нават назва сапраўды, вот так, пяюць начлежнікі. Як яны могуць пець? Яны ж без начлегу. Яны начлежнікі, не маючыя свайго дому. Яны мараць пра тое, каб у іх было ўсё утульна, каб было так, як у людзей, але на самой справе, з другога боку, гэта вялікая іхняя радасць. Ну і вось вы спявалі таксама разам з імі. Ну так. Монаспектакль. У чым яго адрозненне ўвогуле ад другіх тэатральных жанраў і чым ён вызначаецца? У першую чаргу гэта такая тэатральная форма, якая вымагае таго, каб гэта быў моноспектакль, значыць, адзін. Але ў той жа час спектакль. А спектакль, слова само такое ёмкае, якое адразу зразумела, што яно такое штосьці даволі такі немаленькае. І павінна быць вельмі такім сюжэт, цікавым, які дае магчымасць вот у такой назве спалучыць увесь свет. Было такое неяк самае цікавае для мяне вот асабіста тое, што я ніяк не магла зразумець, я не думала, што такое магчыма. Таму што адзін чалавек, здаецца, ну што ён адзін можа? А з другога боку, чалавек кожны нараджаецца на тое, каб увесь свет як мага болей для сябе зразумець, і ў гэтым свеце неяк знайсці сваю радасць у жыцці, менавіта радасць.
І таму гэта ўжо само сабой кажа пра тое, што адбываецца драматургія. Ну вось калі акцёр сядзіць у студыі, радыёстудыі, ён чытае перад мікрафонам. Ён можа гаварыць рознымі галасамі, гэта акцёрскае майстэрства, а тут гледачы, і тут дзеянне адбываецца, і ў той жа час адзін акцёр прадстаўляе спектакль. Так, і вось цікавасць яшчэ вот у чым. Кожны чалавек таксама адзін глядзіць гэты спектакль, кожны. І на сцэне адзін чалавек працуе, але калі адбываецца па-сапраўднаму спектакль, дык гэты чалавек забывае пра тое, што ён адзін. Вось такая першая назва была для нас, для ўсіх, хто спрычыніўся да такой працы, што вот адзін, але ты не адзін, ты з усімі. І таму тут абавязкова трэба, каб было такое адчуванне любові у першую чаргу. І, можа быць, нават і не любові, але ў той жа час все-таки любоў, яна шукаецца. Яна павінна быць. Нават калі яе няма, дык яна з'явіцца. Дзеля таго, каб дзеянне адбылося, хоць адзін акцёр, трэба дэкарацыі, трэба музыка, трэба тое, што ёсць на сцэне. Вы рэжысёр, і вы перад кожным спектаклем, чытаючы твор, думаеце пра відэарад, як кажучы сучаснымі словамі. Гэта, конечно, і музыка, там, і гукарэжысёр, і святло, вось як зараз мы з табою святлеў такім цудоўным. І вось гэта все, што адбываецца. Карацей, гэта цэлы калектыў працуе на тое, каб адбыўся гэты моноспектакль. А адзін чалавек, ён жа ў свеце таксама не адзін. Вось табе і ў спалучэнні ўсё. Мне пашчасціла глядзець вас на сцэне тэатра ў Віцебску. Там быў вялікі калектыў. Я быў у вашай цудоўнай сям'і ў Віцебску яшчэ ў гасціннай кватэры Леаніда Евсеевіча, выдатнага мастака, цікавага Дзягілева. І вось вы пераехалі ў Мінск, і прыйшло рашэнне менавіта паэтычнага тэатра. Для гэтага трэба ведаць літаратуру, любіць літаратуру, шукаць літаратуру. Я прыехала ў такі рашучы момант, калі нараджаўся новы калектыў тэатральны. Але ён нараджаўся, як усё нараджаецца, асабліва калі гэта мастацтва, гэта не так проста ўсё. І таму я патрапіла ва ўсе гэтыя перыпетыі. І таму апынулася ў філармоніі. І таму так у канцэртна-лекцыйным аддзеле, але я пачала працаваць з творамі такімі паэтычнымі, але ўсё-такі ўсё імкнулася да таго 17 год адпрацаваць у тэатры Куба Коласа. Зразумела, што гэта было для мяне, і ўжо неяк так я ўжо там патрапіла нават у тое, каб нейкі спектакль у тэатры Куба Коласа там стварыць. А ў сталіцы было сумненне, страх, нейкая трывога, як зрабіць гэты тэатр аднаго акцёра. Быў тэатральны калектыў, была трупа, былі рэжысёры, былі акцёры побач, а тут трэба свой тэатр зрабіць. У мяне не было такой, ведаеш, мне так пашанцавала, што гэта неяк так прыйшло само сабой, таму што ў мяне выйсця не было. Мне атрымалася так, што яшчэ гэты маладзёжны тэатр, ён яшчэ не ўтварыўся. Там яшчэ нічога не усталявалася, а ўсё гэта было, каля філармоніі круцілася, а ў філармоніі зразумела, што ёсць канцэртна-лекцыйная такая аддзел, у якім ужо можна было што-то рабіць. Я вось тады ўжо пазнаёмілася ў тэатры Куба Коласа з Анатоліем Іллічом Вярцінскім, ён жа з Віцебшчыны. Яго такія цудоўныя творы, якія вельмі драматургічныя, і атрымаўся практычна такі спектакль па паэзіі. І вось тут так все натуральна так закруцілася, і атрымалася, што у тым канцэртна-лекцыйным аддзеле я ўжо пачала займацца такой, сама таго не разумеючы, я пачала займацца сваёй любімай тэатральнай працай. Больше спектакляў у вас ідуць у чырвоным касцёле. Гэта нейкая такая аўра ствараецца, гэта ў нечым ёсць нейкая своеасаблівасць? Это вельмі такая вялікая радасць. Быў такі перыяд,
калі у філармоніі яшчэ рамонт быў і штосьці, так сказаць, вот там яшчэ малой залы гэтай не было, а ў вялікай зале як бы яшчэ мы не дазрэлі. Дом быту побач з чырвоным касцёлам. І там, зразумела, такая заля, і сцэна, і там нам дазволілі так вот там побач. А потым неяк там рамонт, і немагчыма. Альбо хто-то не захацеў. І тады, вот, калі нам Пробач кажа, ну, нам ён уже дазволіў, айцец Владзіслаў шаноўны, сыграць маленькі анёлак, вот, такі спектакль я тады уже поставила с Раечкой Астрадзінавай. І он кажа, ну вот, іграйце тут вот, у гэтай удольнай зале. Вот. А потым, калі уже там рамонт пачаўся, ён кажа, а чаму вы не хочаце, калі ласка, іграеце? І вот мы пачалі там іграць, уяўляеш? Вот там, дзе зараз бібліятэка, а потым паступова стварылася зала яшчэ, якая стала вот такая прыдатная, і вот і такое, прыходзяць школьнікі, прыходзяць маладыя людзі, прыходзяць на спектаклі. І старыя прыходзяць, і становяцца маладымі. Да. Елена Алексеевна, неяк вы адзначылі, наш тэатр прабівае інфармацыйную сцяну паміж публікай і беларускай літаратурай. Ну як, вот гэта сцяна яшчэ існуе, ці яна ўсё-такі прабіваецца паміж публікай і беларускай літаратурай? Ведаеш, сцяна, напэўна, яна ёсць заўсёды. Але сцяна гэта розная. І яна часам такая, як бы яе і няма. А яна ўсё роўна ёсць. Это такая драматургія ў жыцці, якая як бы вот кожны чалавек прабіваецца пра штосьці. Вот это сцяна. Разумееш, вот я зараз нацыклілась на тым, што я просто для сябе вот я просто пачула вот сцяна, разумееш? І вот это мне як бы вот адразу так. А чаго баяцца сцяну? Яна ж заўсёды ёсць. І, конечно, прабіваючы гэтую сцяну, людзі сыходзяць з спектакля, напоўнены, напэўна, цікавасцю, вось, у дадзеным выпадку да Зметрака Бядулі, да Анатолія Вярцінскага, да Аніла Гілевіча, да тых твораў, якія яны пачулі, яны убачылі і адчулі душэўную цеплыню таго, хто выконвае. Галина Алексеевна, ну вось Леонид Евсеевич Дзягілеў, вядомы мастак, дачка ваша Ксенія мастачка. Мастачка і педагог. Педагог, мастачка. Чым адрозніваецца, можа быць, ад іншых вот такая вот творчая мастакоўская сям'я? Ну, нічым. Нечестное слово. Ты не думаешь, что я такая хитрая, что я так добра так отказываю. Я лічу, что, у принципе, вот кожны человек, якой бы ён не быў прафесіі, вот нават нас здымаюць тут, вот мы гэтак, да, і другія людзі, якія много тут людзей працуюць. Ну, кожны чалавек, ён у душы заўсёды і ад самага нараджэння ён створаны як творчая асоба. І таму вот гэта, ну, напрямую, а і в этой прафесіі так па-чорнаму пахаць трэба, для таго, каб гонару не было. У нас ёсць пытанні, якія мы задаём нашым гасцям, і я вам таксама гэтае пытанне агучу, а вось прадоўжыце, калі ласка, такую фразу «Беларусь гэта». Любоў. Дзякуй. Назовіце 3 месца нашай краіны, якія варта наведаць кожнаму беларусу, на ваш погляд. Віцебск, Мінск. Мінск. І Гродна. Ну што ж, а калі б раптам у вас была такая магчымасць, з якой выдатнай беларускай асобай вы хацелі б сустрэцца і пагаварыць? З гістарычнай асобай. Можа, каго вы ігралі? Ларысы Генюш. Што зараз вы чытаеце, каго з сучасных беларускіх аўтараў параілі б пачытаць? Мне так цяжка адказаць на гэта пытанне, таму што для мяне вось нашы класікі, яны такія все сучасныя. І таму, ну, я рада была б, каб мне хтосьці падказаў, і я б яшчэ б тут, ну, вот я з тваімі творамі сустрэлася, была б шчаслівая. Ну, я-то і люблю твае творы. І, скажем, ну, вот многіх наших таких паэтаў, ну, вось Григорий Иванович, это такое счастье было сябраваць з таким паэтам. І
З барадой, Вось ён сказаў: Галечка, давайте вот зрабіце па маленькіх трагедыях. Вот ён же пераклаў. Я кажу: Рыгор Иванович, а хто будзе іграць? А вы, кажа. Заключнае пытанне нашай апытанкі: што для вас беларуская мова? Беларуская мова – гэта шчасце наша. Ёмкі адказ. І я дзякую вам за гутарку. Я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была актрыса, рэжысёр Галіна Алексеевна Дзягілева. Усяго найлепшага, да пабачэння.